Еврорадио.FM. Вітаю всіх слухачів Єврорадіо. У студії для вас працює Змітер Лукашук. І наш ефір со студії, як звичайно, можна не тільки слухати, але і глядіти праз аккаунти Єврорадіо у соціальних сетках. Фейсбук, Одноклассники, ВКонтакте, на каналі YouTube. 1 лютого на сцені молодіжного театру естради нарешті з'явиться гурт «Унискладовая». Про тое, чаго чакаць і ці сапраўды будзе это трыумфальнае вяртанне гурту «Унискладовая» на музычную сцену, мы сёння пагаворым з удзельнікамі гурту. Роман Орлов, Катя Потюс і Кирилл Шивандо. Добрый день, шановне господарство. Добрый день, дякую за запрошение. Добрый день. Роман, да вас, як да заснавальніка «Унискладовага», адразу і пытанне. Фактычна 5 гадоў гурт не з'яўляўся на сцэне з канцэртнай праграмай, менавіта вось сваёй унискладоўскай праграмай. Так і ёсць. Чаму? Я думаю, што фактычна адказ палягае ў тым, што «Унискладовая» здолела стварыць буйную форму. І я вельмі ўдзячны вось Кірылу і Кацярыне, якія прайшлі некалькі пастановак мюзікла «Чарадзей». Ну, это, можа быць, пакуль што не да канца мюзікл, але рок-фолк-опера то дакладна. Таму што там балет дзейнічае і так далей. І калі уважліва паглядзець на афішы, то на іх напісана «Унискладовая прэзентуе». Гэта даволі было зрабіць цяжка. Праект гэты трэба ўдасканаліваць. Зараз мы поставили «Чарадзей» на паузу для того, каб размарозіць «Унискладовая». А перад гэтым было наадварот. Мы поставили «Унискладовая» на паузу для того, каб все-таки стварыць «Чарадзея». То есть таким чынам атрымліваецца, што просто шукалі новыя формы, новыя магчымасці для свайго творчага выяўлення. Так, шукалі і нават у нейкім сэнсе, напэўна, знайшлі. То есть таму што 7 разоў выйшаў праект, нават былі гастролі ў Польшчы. Кацярына, а можна сказаць, што вы такім чынам опернай спявачкай сталі? Ну, это ж рок-опера. Ну, гэта рок фолк-опера, таму не зусім оперная спявачка. Ну, мабыць, такой фольковой. Ну, опера впливає, конечно, тому що форма такая, і у нас дзейнічае хор, і я змагла з гэтым хором працаваць, і гэта для мяне быў вялікі вопыт, тому што гэта не проста выйсці на сцэну і спяваць песні, а гэта трэба нейкія адносіны будаваць з тымі, хто ўжо знаходзіцца на сцэне, з іншымі героямі. Таму гэта быў вялікі вопыт. Вось, але ноты гэтай фолк-рок-оперы ёсць толькі ў Кірыла Шыванду, і я вельмі ўдзячны, што... То есть ён адзіны валодае музычнай граматай. А вы не пісьменныя такія. Абсалютна, як Пол Маккартні. Ён таксама не пісьменны. Дарэчы, вот тое наяўнасць Кірыла Шывандо ў музычным праекце, гэта знак якасці. Мне ўжо не адзін чалавек, датычны да музыкі, гэта казаў. Кірыл, а наколькі вот Роман загарэўся ідэяй стварыць там рок-фолк-оперу, а вы вот як паддаліся на гэтыя его правокации? Ну, мы на ты, на вы. Як вам зручней? Мы давно знакомы, я думаю, что можно на ты. Ну, я отношусь с меньшим пафосом, да, то есть мне не так важно там, скажем, это конкретно «Унискладовая» или «Чарадзей». Для меня больше важен, скажем, сам человек и человек как носитель определенных идей творческих. Вот. Мы с Ромой сотрудничали еще там, бог знает с какого времени. В общем-то, я всегда его очень уважал как композитора. Хотя, может, громкое слово, ну, как композитор. А я все-таки считаю, что человек, который рождает идеи, который в состоянии аккумулировать, он в принципе, ну, на несколько уровней выше любого исполнителя. Вот. И мне нравится то, что Рома делает, пусть, может быть, не все, иногда мы там с ним спорим, это нормальный процесс, но как-то у нас хорошо складывается диалог, мне кажется, и, в общем, вдохновляет еще то, что, по моему убеждению, еще далеко не все сказано в плане именно музыкальных идей. Дякую за авансы. Но калі наяўнасць Кірыла Шывандо ў калектыве это знак якасці для калектыва, то такія словы Кірыла на адрес кампазітара это знак якасці для кампазітара.
Ну, але мне яшчэ працаваць і працаваць над гэтым, таму што трэба заўсёды працаваць і працаваць. Шмат вельмі амбіцыі нас рухаюць наперад, але нават і талент, калі ён ёсць, дзякуй Богу, нейкі, ён гэта толькі 5% поспеху. І тут у нейкім сэнсе ў беларускай рэальнасці нават трэба быць нейкім Александром Саладухай, які сам тэлефануе на завод і кажа, вось... Не купіце 500 квіткоў, пашкадуеце, да? На жаль, і гэта таксама, таму што у сучасным свеце мастак проста вымушаны быць, у шырокім сэнсе этого слова мастак, артыст, вымушаны быць і сам сабе, і піар-менеджер. Роман, ўсё ж такі у шоу-бізнесе, там, хай это матнае слово, скажем так, і, можа быць, хтосьці скажа, нема яго ў Беларусі, тым не менш, лёгка забываюцца імёны. Так. І мне дастаткова прыгадаць чорныя спісы, якія фактычна вельмі дрэнную справу зрабілі для ўсёй беларускамоўнай найперш музыкі, таму што за гэты час людзі выраслі на расійскай папсе наўзамен, хаця мы памятаем тыя тысячы людзей, якія прыходзілі на канцэрты на адкрытым паветры беларускіх гуртоў толькі. Я да чаго? 5 гадоў прайшло, і, магчыма, зараз, хто нас глядзіць, слухае, калі нехта нас глядзіць, хто-небудзь нас глядзіць? Я ўпэўнены, што глядзяць, і асабліва там у Міністэрстве культуры там адсочваюць. Людзі могуць сказаць, вот нешта памятаю пра унескладовае, вот назву памятаю, але вот што яны там ігралі, не памятаю. Давай нагадаем. Вот возьмем, сыграем. Там ёсць такая гітара ў кустах у нас. Вот тое, што... Чым ты адну з песень, якія вельмі полюбіліся тады ў той час слухачам? Але ж гэта будзе новая песня. Новая? Гэта будзе новая песня. Але ў стылі тым жа. Ну ладно, давайте паспрабуем. Давайте паслухаем. Але унескладовая вяртаецца таму, што і гучанне крыху новае. І мы, дарэчы, вельмі шмат сыгралі такіх партызанскіх канцэртаў, менавіта ў такім складзе Кірыл, Каця і я, у невялікіх барах, кавярнях. Гэта все было без пафасу, без рэкламы, але менавіта тады нешта такое пачало нараджацца. Можна сказаць, што гэта, в прынцыпе, і прэзентацыя зараз песні. Конечно. Калі пад ранак ліхтары у нашым горадзе згасаюць, у кватэрах спяць гаспадары і новы дзень не заўважаюць. Калі пад ранак новы дзень, бы кацяня расплюшчыць вочы, і на сцяне спаўзае цень, і ты ляжыш пакуль што моўчкі. Ты не баішся зразумець, што не паспееш всё паспець, што ты, магчыма, памыляешся, імкненню кожнаму здзіўляешся, працягваеш ляцець. Калі сустрэнемся з табой пад Новы год на скрыжаванні, ты зразумееш толькі ўранні, што мне не варта быць адной. Калі пад ранак ліхтары у нашым горадзе згасаюць, у кватэрах спяць гаспадары і новы дзень не заўважаюць. Ты не баішся зразумець, што не паспееш всё паспець, што ты, магчыма, памыляешся,
імкненню кожнаму здзіўляешся, працягваеш. Ты не боишься зразумець, што не паспееш всё паспець, што ты, магчыма, памыляешься. Імкненню кожнаму здзіўляешся, працягваеш ляцець. Выдатна. Кирилл, Кирилл, наколькі я разумею, гэта вот зараз будзе гучаць цалкам новая праграма. Вот ваша ацэнка, вот як вы, як прафесіянал, як адзіны пісьменны чалавек, які нотную грамоту можа прачытаць, ацэньваеце вот эту праграму на тонкой мяжы? Ну, знаешь, что еще тяжело говорить о том, чтобы прямо все оценить, потому что, в общем, все еще находится так, честно, очень сильно в работе. Вот, потом, с моей точки зрения, все-таки нужно, чтобы прошло некоторое время после того, как все это сделано, притерлось, скажем, понять какой-то вообще, ну, стилистический такой уклон, потому что вообще песни очень хорошие все, но очень разные. Вот, скажем, вот это, она как-то естественно получилась в электрическом варианте, как такая самба легкая, даже есть там какие-то идеи ее еще так прямо вообще стилизовать хорошо. Вот, а есть песни совсем другие, вот, и, ну, вообще для группы, да, и для артиста это вообще не очень хорошо, когда одна песня такая, другая такая, поскольку мы живем в век брендов, и, в общем, как мне объяснили там когда-то еще давно люди, что когда плюс 50 и минус 50, это вот если, допустим, там самбо и рок-н-ролл, да, то в целом это дает, ну, получается 0. Пусть они очень хорошие, пусть лучше будет минус 120, там, как у Шнурова, но, или у Жириновского, ну, то есть это зато читаемо. Ну, то есть шоу-бизнес так работает. Поэтому, ну, материал хороший, самое главное, что масса есть идей текущих вот для работы, в общем, хорошая атмосфера на репетициях. Вот для меня на сегодняшний день это наиболее важно. А что получится, посмотрим. Да, я вот недавно только подумал, как двойчий лингвист несостоявшийся, что счастье, оно ж семантично от слова «сейчас». То есть это зараз, вот тут сам процесс, это не некий стан, а вот когда мы счастливо усмехаемся на репетициях, а так есть, то это и есть уже вынік. А прийде там вот это вот триумф, там мы живем в век вот этих вот лічба, да, лічба в Ютубе, але она накручивается некими агенциями. Але гэта не паказчык якасці. Я выбачаюсь, я перарву вас на 3 хвіліны кароткага выпуска навінаў на Еўрорады. Я нагадаю, што у нас удзельнікі гурта «Уні» складовага ў студыі. Мы працягнем пасля невялічкай паўзы. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Сёння прызначыў 2 намеснікаў старшыні Мінгарвыканкама Анатоля Сівака. Гэта Александр Дараховіч і Артём Цуран, якія дагэтуль кіравалі раённымі адміністрацыямі. Дараховіч завадскім раёнам, а Цуран фрунзенскім.
Анатоль Сівак ачоліў Мінгарвыканкам, нагадаю, у лістападзе летась. Артёму Цурану няма яшчэ і 40 кіраўнікоў адміністрацыі Фрунзенскага раёна. Ён быў прызначаны ў кастрычніку 2016-га. Ён ураджэнец Глыбокага, па адукацыі настаўнік пачатковых класаў і скончыў акадэмію кіравання. Дараховіч жа узначаліў адміністрацыю Заводскага раёна ў 16-м годзе. Ён ураджэнец Маладзечаншчыны і працаваў на падшыпнікавым заводзе. Лефортаўскі маскоўскі суд закрыў пасяджэнне па працягу арышту украінскім маракам, затрыманым у Керченскім праліве, на патрабаванне ФСБ. Маракоў вінавацяць у незаконным перасячэнні мяжы. У Кіеве іх лічаць ваеннапалоннымі, а сусветная грамадскасць патрабуе ад Расіі выдаць 24 украінскія маракі ў краіне. Яны былі захопленыя падчас інцыдэнту ў Керченскай затоцы. Тысячу людзей выйшлі на вуліцы польскіх гарадоў ушанаваць памяць мэра Гданьска Паўла Адамовіча. Маўклівыя мітынгі супраць ненавісці ды гвалту сталі рэакцыяй на забойства прэзідэнта аднаго з найбуйнейшых гарадоў Польшчы. Людзі запальвалі свечкі пад лозунгам «Стоп ненавісці». У памяць аб мэры Гданьска ў Польшчы абвешчаная 3-дзённая жалоба. Святлана Адзінец, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым па-ранейшаму можна глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках, Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. А у нас у гасцях у студыі удзельнікі гурта «У нескладовае» Кірыл Шывандо, Роман Арлоў і Кацярына Потюс. Яшчэ раз вітаю. І Роман, вот вы ўжо такі одну таямніцу адкрылі, тое, што зараз той, хто прыйдзе на канцэрт у Нескладовага, я так разумею, яны найперш пачуюць новую праграму, новыя песні, новы у Нескладовага, ці ўсё ж такі будзе такі невялічкі экскурс у старыя хіты? Конечно, будуць песні ў старыя хіты, будзе экскурс гэты. І нават мы з Кірылам выспараліся, і справа ў тым, што я з'яўляюся аўтарам альбо суаўтарам, можа быць, не ўсе ведаюць, там каля 10 песень вядомага гурта Джей Морс, і з гэтых 10 9 абсалютна не выконваюцца. Мы з Кірылам калісьці яшчэ в этом гурце не выконваюцца ў сэнсе Джей Морс? Так, і больш за тое, допустим, той же самы трэк «Адлегласць», які з'яўляецца, на мой погляд, дастаткова хітовым. І Кірыл в студыі записываў, і я яго записываў таксама ў студыі. Гэта наша песня, дзе я аўтар там 100% музыкі і словаў, і такіх песень багата в рэпертуары, таму тое сёе мы сыграем. Прынамсі, вось трэк «Адлегласць», трэк «Паветра» і нейкія такія вось хіты Джей Морсу. Таксама будуць і асноўныя базавыя, падтрыманыя кліпамі вось гэтыя так званыя старыя песні у Нескладовага. Першая з якіх называецца «У нескладовая 1», ты будзеш літарай адной. Яе людзі успомняць, гэта менавіта тое, што трэба вспомніць. Будзе песня «Станцыя», якую калісьці праспявалі браты Грім, што многія даследчыкі нават кажуць, што гэта даволі цікавы партфоліо, таму што у братоў Грім няма ніякіх беларускіх каранёў, да? Калі кажуць, што там, допустим, Макаревіч Андрэй праспяваў па-беларуску песню «Снег», але ў яго там нібыта нейкі дзядзька там з-пад Маладэчна, да? Ці там Алёна Свірідова, якая 20 гадоў назад... беларуска фактычна. Да, але тут фактычна чалавек зацікавіўся іншай культурай. Гэта для мяне як бы прыкмета высокаразвітага чалавека. Беларусы самі часта не хочуць па-беларуску спяваць, да? Я тебе скажу, што у прынцыпе беларускія творцы, беларускія музыкі, яны вартыя таго, і сапраўды той, хто паслухае, яны іх творы, іх песні прыцягваюць увагу, як вот твая песня, якую спадабалася братам Грым, ці там, скажем, Арутюнаў, якому спадабалася «Бяжы хлопец» Крамаўская, якую ён выконвае, таксама чалавек как бы да Беларусі не мае ніякага дачынення, шмат іншых прыкладаў, той же самы Макаревіч. Тым не менш, вот калі мы ўжо узгадалі такія імёны, якія да нескладовага такога наўпроставага дачынення не мелі, тым не менш, калі мы прыгадаем «У нескладовае»
тое ранейшае там было шмат вакалістаў, вядомых людзей, якія там кожны выходзіў, і шмат хто просто прыходзіў, каб паслухаць, ну я не ведаю, там як там хтосьці з вядомых там из выканаўцаў выконвае твою песню. Зараз той праект ён мог існаваць год-два максімум. Гэта быў, так скажем, спецпраект. All Stars Band класічны, ён не можа існаваць доўга. Там Traveling Wilburys, дзе Орбісон, Харрисон і все суперзоркі спяваюць як бы свае песні па чарзе. Гэта все не можа існаваць доўга. Дзякуй Богу, тады все это было зафіксавана ў студыі, кожны праспяваў па песні. Зараз это можна выкачаць в інтэрнэце альбо взять дыск у руку, які паспела выдаць кампанія West Records напрыканцы 10-го года. Гэта як бы самастойны такі механізм, вельмі складаны, але ён не мог існаваць доўга. А прайшоў час, і жыццё паказала, што трэба вяртацца да больш-менш класічна склада, працаваць як гурт. З часам з'явіўся чалавек па імені Кацярына Поцюс. Ужо ў 13-м годзе канцэрты прайшлі з ёй. Гэта вялікі канцэрт. У 12-м годзе, Роман. Але ў 13-м годзе быў выступ перад The Purple, так, у Мінскай-арэне, і быў выступ у Мірскім замку перад братамі Грім. Гэта не кепскі партфоліо. Натуральна, ігралася шмат канцэртаў у клубах. Потым, як ужо было сказана, мы заняліся буйной формай. Трэба было вялікі інкубацыйны перыяд, вытрымаць напісанне сцэнара. Заняло некалькі гадоў. Але, як я ўжо сказаў, мы ў нейкі момант зноў сустрэліся з Кірылам. Пачалі мы з невялікіх канцэртаў у кавярнях. Дарэчы, каго з вас дваіх, калі ты кажаш, што сустрэліся з Кірылам, хто ўгаварыў вярнуцца да такой формы унескладовага? Дзякуй Богу, была такая цікучка, таму што, вяртаючыся да гэтых канцэртаў у кавярнях, у нас з Кацей з'явіўся партнёр, які гарантаваў нам, на 3 месяцы нейкую перыядычнасць штотыднёвую. І вельмі хутка стала зразумела, што трэба іграць не як барды, а з перкусіяй. І я патэлефанаваў Кірылу. Кірылу гэта стала цікава, таму што гэта нейкая абстракцыя адносна вялікай барабаннай устаноўкі. Трэба генераваць гук з перкусіі, гэта зусім іншае. І мы ігралі вельмі шмат такіх канцэртаў, а паколькі мы ігралі і былі ў працэсе, то мы перамаўляліся натуральна пра аўтарскі прадукт. І гэты ж самы аўтарскі прадукт мы і тады ігралі, не толькі каверы. І яно так нарадзілася з самога жыцця. То есть это была не штучная сітуацыя, а абсалютна як бы такая жыццёвая. Вось так. Так, а зараз атрымліваецца, Кацярына, вы асноўны вакаліст, такі фронтвумен, так? Ну, не. Фронтвумен Роман. Фронтмен, а я так побач з ім і яму дапамагаю выконваць... Што ж вы так? А я-то хацеў зараз вас так, каб вы пачалі высвятляць адносіны, хто ж з вас фронт там... Не, мы высветлілі ўжо даўно. Роман все ж таки аўтар і музыкі і словаў. Так, Роман фронтмен. Я фронтвумен, так, побач з фронтменам. Ну, гэта ж таксама пашоў бізнесу, гэта класіка. Дзяўчынкі павінны глядзець на хлопчыка, я ж яшчэ хлопчык, а хлопчыкі павінны глядзець на дзяўчынку. Так што з пункту гледжання маркетинга, ці маркетинга, як правильно? Ну, не, маркетинга. Ну, з іншага боку, паглядзіце, які у ранейшым унескладовага быў зорны склад вакалістаў, а вы замянілі адна іх усіх. Ну, мы спяваем ж не толькі тыя песні, якія былі зорных вакалістаў, а і новую іншую праграму. Конечно. І нейкія песні мы взялі в работу, таму што яны, без іх нельга гэтаму гурту, мабыць, існаваць, таму што гэта такія важныя песні. Ну, знакавыя. Але нават песня, якую мы праспявалі ў ліхтары, мне здаецца, яна пасуе менавіта Кацярыне, і мы ўжо не будзем... Так, і я думаю, што Роман, калі пачаў працаваць са мной, пачалі нараджацца нейкія такія песні, якія пасуюць ўсё ж такі мне. Да таго ж Роман пасталеў, і я думаю, што унескладовая не збіраецца на дадзеным этапе канкурэнцыю ствараць вядомым гуртам, якія все-таки працуюць на збольшага, можа быць, нават моладзевую аўдыторыю. Кірыл кажа небеспадстаўна, што існуе вялікая незанятая ніша. Гэта ніша музыкі для дарослых. Прычым для разумных дарослых. Так.
І, може быць, это, ну, так, вельмі прагучыць амбіцыйна, але мы ўвогуле не бачым нават спробаў ніякіх заняць эту нішу. А нашы рокеры, не будзем называць прозвішча, яны маладзяцца. Яны все маладзяцца і працуюць у нейкім сэнсе моладзь, ну, ў шырокім сэнсе этого слова. А гэтая ніша, яе заняць не так лёгка. А Солодуха не занял ее? Нет. Нет, не занял. Нет, Солодуха, в принципе, работает на ниве, как я его называю, византийской поп-музыки. В общем, он нормально, кстати говоря, он вполне достойно занимает вообще свое место. И не трогайте вы Солодуху, делайте свое, называется. Да. Просто, ну, мы живем в такое время, когда у всех гаджеты, да, сотовые телефоны, смартфоны, и сам вот этот факт, он оказывает вообще совершенно колоссальное влияние и на культуру. И, в общем, сейчас смотришь на вроде довольно приличных с виду людей, да, они какие-то такие модные оборотки себя отращивают, такие штаны короткие делают с голыми... С голыми ногами, да, и все такие, вау, кул, круто, понимаешь? Ну, то есть, на самом деле, так подташнивает уже от вот этой такой малоформатной культуры, когда вообще все разваливается на какие-то, на мини-клипы, на какие-то глупости вообще, которыми вот интернет кишит. Но, в принципе, человек же, в общем, какой был, такой и остался. Он устает. У него иногда плохое настроение, иногда хорошее, иногда ему надо почитать книжку, иногда послушать музыку. И да, вот ниша музыки для взрослых, она у нас абсолютно пуста. Потому что артисты, это нормально для них, что они хотят популярности, они хотят денег, хотят работы, но, скажем, это вообще путь в никуда. Можно сказать, что это такие... элитарный проект. Да нет, не элитарный. Ну послушай, если бы во всем мире музыка развивалась так, как в Беларуси, к большому сожалению, на сегодняшний день, то все бы забыли уже и про Pink Floyd, не появлялись бы такие группы, там, как Porcupine Tree и так далее. Никто бы джаз не слушал. Вот. Все очень по-разному. И звезды есть, ну, и большие артисты в абсолютно разных жанрах. И это нормально. Вот. И мы просто хотим делать то, что соответствует нам самим в первую очередь. И, как я говорю, если это нравится тебе, если это приятно слушать тебе, значит, найдутся какие-то люди, которым это тоже понравится. Побач, да рэчы, вялікі рынок і вельмі развіты. І як ні дзіўна, я зараз кажу не пра Расію, я кажу пра Польшчу, в якой каласальны патэнцыял энергетычны самай рознай музыкі. І гэта вельмі блізка, гэта на нас уплывае. Мы маем магчымасць часам там бываць. Кірыл грае, па-мойму, нават у Варшаве там перыядычна джазавыя джэмы розныя. У Кірыла там шмат сяброў. Мы у параўнанні з гэтымі всімі штукамі яшчэ толькі робім першыя свае крокі, ну але мы адчуваем там нейкую энергію. Скажем, раней я быў арыентаваны на Маскву, але я разумею, што Масква, ну, это такі велізарны зусім Нью-Йорк, і дзе все-таки перамагае такая масавая культура у горшым сэнсе этого слова зараз. Ну, зараз эпоха бузавай там надышла. Катерина, вот у меня до вас такое пытанне меркантыльное, скажем так. Роман свой человек у нашей рок-тусовцы. Про Кирилла я ввогуле не говорю. А вас приняла уже наша вот так вот музычная рок-богема, скажем так? Вы ведаеце, я тады не накіроўвалася ніколі. Я з Романом, калі пазнаёмілася, я была ўдзельніцай кавер-бэнда, і Роман мяне перацягнуў в свой бок і пачаў са мной працаваць. Спокойно, да? Так, жыла сабе спакойна, а тут Роман, і все пачалося, нейкія канцэрты і выступы. Але ён перацягнуў мяне да сябе, пачаў са мной працаваць, і мне ніколі не было такога пытання, што я накіроўваюся ў некую там рок-тусовку. Ну, гэта мне было не зусім цікава. Вось ёсць роман, ёсць песні, ёсць музыка, і вось гэта цікава. А мець нейкі статус рок-тусовцы, ну... Гэта, дарэчы, таксама вельмі умоўнае дзеленне на рок і не рок. Потому что, ну, что такое рок? Это мы включили примочку, и у нас джи-джи-джи, и это уже рок, як бы. Так у любой попсовой песни зараз, у Меладзе, допустим, там,
рок-соло там на нейкай драйвовай гітаре. Мне здаецца, што музыка па гамбургскім рахунку павінна дзеліцца на две толькі катэгорыі. Это Якасная, музыка неякасная. Романа Орлова не, і не, Романа. я про іншае кажу. Я кажу про тое, што калі на сленгу, то вставляет альбо не вставляет. То вось, ну як бы, а тут яшчэ такі тонкі момант, што калі самому падабаецца, адзін мой сябар скульптор Дзіма Аганов сказаў, то і людзі это адчуюць. У нас, на жаль, неяк вельмі шмат пафасу, ніхто не усміхаецца на сцэне. Як быццам бы все, ну вот просто вот яны вот стваралі все жыццё і вот стварылі, і зараз яны іграюць вот просто суперхіт всіх часоў і народаў. І глядзяць так сур'ёзна Да, в залу. да, абсолютно. Хай толькі табе не спадабаецца. Да, а яшчэ калі да этого долучаюцца да этого наши беларускія журналісты на некаторых сайтах, то уже здаецца, што тут мы живем в краіне мессіі просто. Все займаюцца просто нейкімі неверагоднымі музычнымі стылямі, якіх увогуле больш нідзе няма. І все ва ўсіх атрымліваецца. І ты думаеш, ёлы-палы, я такі убогі чалавек, просто напісаў нейкую звычайную песню, там ёсць куплет, припев, мелодыя. Мелодыі зараз вельмі часта не трэба. Культуру фейков же ніхто не адмяняў. Кирилл, вы супраць того, каб Роман стаў мессіяй? Да. Роман сам супраць. Часам паслухаеш нават песню сучасных гуртоў, а мелодыя там такая. Та-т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 а, і припев та-та-та-та-та. Все-таки не встрымаўся, да? Але нема чого нават у мобільны телефон закачаць. Ну, Роман, у нас засталося 2 хвіліны. У вас ёсць яшчэ магчымасць, калі ёсць жаданне, сыграць яшчэ одну песню. Клас. Мы нагадваем, што трэба прыйсці 1 лютага у моладзевы тэатр эстрады. Гэта пятніца. Акурат пасля працы, вельмі зручна. Ты будешь литерой одной, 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 одной моей. Я буду литерой одной, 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 одной твоей. Мы станем литерой одной с такой давно знакомой мовы. Мы станем литерой одной твоей, моей, унескладовым. Унескладовым. Мы живем, нібы літары на паперы, у гарадах на поўдзень ад зімы. Мы ляцім без компасу праз дзверы, справа налева праз летуцені сны. Ты будешь литерой одной, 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 одной моей. Я буду литерой одной, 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 одной твоей. Мы станем литерой одной с такой давно знакомой мовы. Мы станем литерой одной твоей, моей, унескладовым. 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 Я спадзяюся, што паслухаўшы нас і паглядзеўшы наш эфір, ты, хто сумняваліся, абавязкова завітаюць 1 лютага на канцэрт адноўленага, адроджанага і як сфінкс адрадзіўшагася унескладовага. Я нагадаю, што у нас у гасцях сёння былі ўдзельнікі гурта «Унескладовая», Кирилл Шивандо, Роман Орлов і Катя
Потюс. Слухайте Еўрарадыё, а 15-й гадзіне у нас у гасцях Глеб Лабаденко. Пагаворым пра 5-гадовы юбілей курсаў «Мова нанова». Што зрабілі, чаго дасягнулі за гэты час. Нагадаю яшчэ раз, 1 лютага у нескладовая. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Слухайце і глядзіце Еўрарадыё.